Канешне, мікрафон. Вітаю вас, сябры, ла-ла-ла. Піша Вова Тупін, Путін хуйло, ну ладно. Я астатні час Тупін називаю, каб нас з вами не блокнули випадкова. Ромул, вітаю, дякую шчыра, што далучыліся. Мадыратары, там хто прыйдзе, хто не прыйдзе, хто глядзіць, хто не глядзіць, калі ласка, нагадвайце час ад часу, што ў нас ідуць праекты. У гэтым месяцы пану Васілю накіруем 30 гривень, трошки не по фэншую. Давайте трошки паднапражэмся і дапаможам нашим сем'ям, тому што цяжкая сітуацыя ва ўсіх, і наша падтрымка, яна заўсёды актуальна. Сёння будзем абмяркоўваць мігрантаў, будзем абмяркоўваць забастоўку, безумоўна, і таксама ёсць навіны з СІЗА Гродна па справе Ціханаўскага, так называемай. Зноўку распачалася судовае вось гэта разгляданне, судзілішча, не ведаю, як гэта назваць карэктна. Карацей, хлопцаў нашых зноўку бяруць у абарот, ну, як і мы чакалі, дзесьці ў лістападзе ўжо, скажем так, ёсць меркаванне, што іх у нас забяруць на доўгі тэрмін. Я нагадаю, па справе Ціханаўскага праходзіць, калі я не памыляюся, 6 чалавек, і тэрмін, якой ім свеціць за арганізацыю, ну, самая такая выкарыстоўваемая, скажем так, выкарыстоўваем артыкул, ён прадугледжвае ад 12 до 15 год за кратамі. Што для нас абсалютна непрыемлема, таму барацьба прывая. Сёння таксама класная навіна, сябры. Мяне ўнеслі ў спіс правакатараў. Я цяпер вядомая жанчына ў Беларусі, вызнаны змагар, калі можна так сказаць. Вось, сёння смяяліся ў маёй суполкі, канешне, смяялася проста да слёз моя каманда. Вось, гэта такая адзнака якасці, што ты робіш усё правільна, змагаешся за сваю Беларусі, і нягледзячы на тое, што яны там трошкі прыбрахалі, рэшта я згодна, дзейсна, я бадаюся і працую заради Беларусі і раблю ўсё дзеля таго, каб яна была вольная. Вось у гэтай частцы яны не брэшуць. Тое, што я з'яўляюсь прыхільніцай, не прыхільніцай, а нацыяналісткай, і мае сцягі гэта бел-чырвона-белы сцяг, гэта украінскі сцяг, безумоўна, і мае гербы гэта герб трызуб, гэта герб пагоня. Таму, сябры, правакатарша сёння будзе з вами працаваць. Зараз будзем глядзець шмат відэа. Пазбірала максімум для вас. У нас адчыніўся нанова новы, можна сказаць так, фронт з боку Літвы, але давайте паступова пазбіраемся, і я абавязкова вам усё гэта, канешне, распавяду. Так, нас амаль 20 чалавек у чаце. Я шчыра дзякую вам, сябры, таму што астатні час я не ведаю, ці то беларуская мова цуды творыць, або гэта мая прыгажосць вас так ачароўвае, можна сказаць, але канал расце. Я шчыра дзякую нашым сябрам ва ўкраіне, якія дапамагаюць актыўна прасоўванню беларускага ютубу, беларускамоўнага контенту. Так, ёсць пэўныя, скажем так, я бы не сказала, што гэта мінусы, але ёсць пэўныя праблемы у прасоўванні беларускамоўнага ютубу, таму што, па-першае, гэта абмежаванне ў інтэрв'ю. Зазвычай украінскія выданні, якія бяруць у мяне інтэрв'ю, яны просяць, каб не рабіць пераклад, размаўляць з імі украінскай мовай, таму всі інтэрв'ю я даю в Україні выключна украінскую мову. Вось, а расійскамоўны сегмент, каб не страціць аўдыторыю, ну, або нейкія іншыя рэчы. Прабачце, сябры, хвіліначку.
Вось расійскамоўны YouTube дзеля таго, каб не страціць, мабыць, аўдыторыю, хаця зноўку тут колькі мы не рабілі статыстыку, карыстаецца такой, скажем так, ёсць запыт на беларускамоўны YouTube. Не так даўно я была разам з ШОСК, хто назіраў, хто глядзеў гэта інтэрв'ю. То бок я не крытыкую тых, хто мяркуе, што беларускамоўны контент прасаджвае канал. Я шчыра кажу, калі адчыняўся гэты канал, а я нагадаю, нам ужо з вамі 2 гады, калі я адчыняла гэты канал, у мяне была абсалютна прынцыповая пазіцыя рабіць яго украіна-беларускамоўным або беларуска-украінскамоўным. То бок я не рабіла стаўку на велічэзную колькасць аўдыторыі, таму што я разумею, што ў Маскве нас не глядзяць, што класна. Нас глядзяць людзі, якія цікавяцца палітыкай, гэта палітычны збольшага контент, гэта контент з маёй грамадскай працай. Таму я шчыра дзякую за тое, што мы расцем. Насамрэч, за астатнія сотні даволі такі шмат людзей прыйшло. Я вітаю новых гледачоў, мне вельмі прыемна, што вы далучаецеся да, скажем так, клану разумных. Тут заўсёды абмяркоўваюцца падзеі сусветнага характару, але, канешне, асноўны акцэнт гэта Беларусь і Украіна, гэта дзве мае краіны, у якіх я працую. Ва Ўкраіне я прадстаўнік вядомай каманды апазіцыйнай у Беларусі, таму яшчэ раз падкрэслю, шчыры дзякую маёй аўдыторыі, якая натхняе на працу. Менавіта, каб вас не было б гэтага каналу, а мы з вами, сябры, я нагадаю, на правакатарах 2020, мы вызнаныя, з чым я вас вітаю, гэта класная навіна, так што працуем у тым жа сегменце і далей працуем, канешне, яшчэ з больш бадзёрым настроем, таму што па выніку выяўляецца, што не дарма падрываем пуканы добра дзяржаўнікам, прыкарэтнікам, якія ў Беларусі лічаць, што яны ёсць улада. Мы ім пастаянна кажам, што гэта не так, улада, гэта мы, і нам вырашаць лёс нашай Беларусі безумоўна. Глядзім навіначкі. Я з вами вітаюсь, Булгарер вітаю, плюс. Дякую, Віталій Воробьёв, Вітанечка, Василенко мяне называют, дякую, як мяне толькі не называюць, боже. Сёння мяне назвалі, я не памятаю, як яны мяне там назвалі, БЧБшная, хто-то там. Я не спрачаюсь, БЧБ мой сцяг, я абсолютно не спрачаюсь. Пра падаткі набрахалі, тому што я неаднаразова казала, вось не глядзяць мае стрымы, каб глядзелі і разумелі бы, што я ў страйку ўжо доўгі тэрмін, у мяне фізічна базы для ападаткавання не існуе. Але напісалі, што я там нібыта працавала, у мяне стварыліся нейкія несплочаныя падаткі. Мяне гэта, шчыра кажу, рассмяшыла. І яшчэ важлівая навіна, я не супраць, але мне было бы цікава пазнаёміцца вось з тымі хлопцамі з правага сектара, з якімі я сябрую, сябры мае, хто мяне ведае, з кім я камунікую. Нарэшце, прызнайцеся, калі ласка, хто з вас з правага сектара, таму што я страціла візітку Ярыша, у мяне цяпер траблы з гэтага, я не магу яму патэліць і спытацца, Дмытро, а хто, собственно кажучы, побач са мной з вашых-то? Я ні ў коім разе не супраць іх. Я увогуле за Украіну, таму мне было часткова дзіўна прачытаць такія рэчы пра сябе, але ў той жа час, зноўку кажу, гэта нейкая адзнака якасці. Так што працуем, сябры, ўсё мы робім з вами правільна, ставім падабаечкі, распаўсюджваем стрым, дапамагаем распаўсюджванню беларускамоўнага контенту, тым больш, што зараз ёсць пэўныя праблемы з украінамоўным ютубам. Таксама у нас знеслі канал вядомага блогера Кастуся, такога, не гледзячы на яго пазіцыі, абсалютна беларускага хлопца. Я не абражаюся на яго відавочна, проста гэта вось той час, калі і такая пазіцыя, дзе ты ў некаторых пытаннях з ім не згодны, але гэта нармальна. Мы падтрымліваем, зараз я закіну ў чат хэштэг, якім мы карыстаемся. Гэты хэштэг павязаны з маім кумам, Пірам Снайдерсам.
Называецца ён «Опір трывае». І я прашу яго таксама выкарыстоўваць у некаторых момантах, калі у нас узнікае пытанне па ўкраінамоўнаму ютубу, якое зараз рэальна бамбяць. І Маркус сказаў, што ёсць атакі на канал, і таксама Сергій Стерненко казаў, што ёсць пэўныя пытанні, плюс канал Кастуся знесены. Таму ўжо сёння актываваліся. Я дзякую маім мадэратарам, якія актываваліся на розных пляцоўках. Іх шмат насамрэч, гэта не выключна YouTube. Мяне вы можаце больш актыўна пабачыць у тэлеграм-суполкі, пакольку там я больш праважу часу, там мае партызанчыкі, там нашыя працы ўсе сканцэнтраваныя. Таксама ёсць пляцоўка Facebook. Таксама ёсць пляцоўка TikTok, яна трошкі заброшана, закінута, таму што не хапае часу караценькія ролічкі рабіць. Але тым не менш мы ёсць, мы існуем, і, канешне, мы за вось такое лабіраванне нашых беларуска-украінскіх інтарэсаў, я бы сказала так. І так, што сёння было? Сёння зранку я праводзіла трансляцыю з транспартна-лагістычнага цэнтру. Там знаходзіліся бежанцы, ну не бежанцы, а мігранты, турысты, будзем іх карэктна называць. Таму што сёння Польшча таксама зазначала, што пакольку людзі заехалі, і тут я ў гэтым пытанні з імі згодная, пакольку людзі заехалі па афіцыйна выдадзеных турыстычных візах, яны фізічна з'яўляюцца турыстамі, таму карэктна, напэўна, іх называць не бежанцамі, не мігрантамі, а звычайнымі турыстамі, якія зараз вось вандруюць па Беларусі і спрабуюць трапіць у Еўропу. Дэманстратыўна сёння было шмат прапагандоністых карцінак, зараз мы будзем іх глядзець усе. Ёсць відэа, дзе прапаганда спрабуе абгарнуць сябе у нейкую прыемную абгортку, але ў той жа час, разумееце, калі ў абгорткі гаўно, яно смачней ад гэтага не стае. Таму, як бы яны не абгарталі ўсю гэтую гісторыю, відавочна, што існуе парушэнне міжнароднага права, паставілі пад пагрозу жыццё дзяцей, жанчын, мужикоў, парушылі ўсе магчымыя і немагчымыя дамоўленасці паміж Еўразвязам і Беларусю. То бок вось гэта савакупнасць, скажам так, фактараў зараз выліваецца ў тое, што Польшча распачынае крымінальную справу па факце агрэсіўнага стаўлення, скажем так, некаторых асобнасцяў на мяжы. Вось, і шмат зараз крычаць пра тое, як Меркель тэліла нелегітымнаму, і шмат шуму паднялі на гэты конт. Я літаральна бачу, усе суполкі абмяркоўваюць, нібыта адбылося нешта такое. Давайте трошку свайго пачуцця з гэтага боку распавяду. Фрау Меркель гэта ўжо чалавек, якой, па вялікаму рахунку, на сусветную палітыку не можа ўплываць. Всё, яна перавыбраная, яе ўжо прыбіраюць, всё, фрау Меркель, але калі яна можа вырашаць нейкія гуманітарныя пытанні, яна гэта робіць. Гэта добра. Я шчыра кажу, маё стаўленне да фрау Меркель украй негатыўнае. Я ніколі не разумела, як так можна проста, ведаеце, гэтымі шарамі гуляць сусветнымі, лабызацца з маскалямі і пры гэтым рабіць добрую міну пры дрэннай гульне, што ўсё добра, так і павінна быць. Я нагадаю, «Паўночны поток» з падачы фрау Меркель амаль запрацаваў. Адзінае, што зараз яго спрасцілі, загарнулі праект, ён не можа прайсці сертыфікацыю. І я мяркую, што на фоне тых падзей, якія адбываюцца ва ўкраіне, а ва ўкраіну сёння брытанская армія гатова дапамогу надаць. Швецыя, калі не памыляюся, украінцы, выправце мяне, калі ласка, гатова дапамогу надаваць. Амерыканцы далучаюцца, і некаторыя краіны Еўразвязу таксама гатовы надаць сваю дапамогу арміі дзеля таго, каб абараняць мяжу з Украінай. Шкада, што гэта адбываецца на 8-м годзе вайны, актыўнай фазы. Я не лічу, што вайна носіць нейкі, такой, як кажуць, зазвычай, спакойны характар, то бок яна такая
ну, час ад часу нешта там страляюць. Не, штодня мы атрымліваем паведамленні пра тое, што парушаўся рэжым цішыні, пра тое, што гінуць нашыя хлопцы, то бок для мяне вось гэтая вайна, яна ўсё яшчэ ў актыўнай фазе, пакуль гінуць украінцы, безумоўна, сведчыць пра тое, што яна перайшла ў нейкую фазу чакання, нельга абсалютна. Таму маем тое, што маем, я бачу, што ёсць імкненне абараняць інтарэсы Украіны, таму што тая ж Польша, тая ж Літва цудоўна разумеюць, што не Беларусю адзінай прадстаўляе пагрозу расіянцы, што калі будзе страчана Украіна, то геапалітыка, безумоўна, зменіцца кардынальна. Вось, Украіна выйшла з зоны ўплыву маскалей, што я шчыра жадаю зрабіць беларусам, набрацца цярпення, набрацца вось такой нацыянальнай ідэнтыфікацыі, быць беларусамі, быць чэмнымі. Я яшчэ раз падкрэсліваю, гэта пытанне не мовы. Мова – гэта адчуванне сябе беларусам. Як я відчуваю себе українкою. Тобто це моя зброя, якою я користуюся, коли мені потрібно. І тут важливо підкреслити, нас некоторі не розуміють об'єктивно. То бок, знову тут плюс комунікація у тим, що ти можеш вольно размаўляць з сваімі сябрамі, а побач з табой будзе стаяць нейкая субстанцыя, якую будзе трусіць, у яе будзе пена изо рта ісці, таму што ён цябе не разумее. Ось, таму карыстайцеся магчымасці Беларусі, я шчыра кажу вам. Сёння прыходзілі кадры з Жодзіна, шмат загінутых ад ковід, зноўку кажу, уся гэта гісторыя з турыстамі, яна наўпрост павязана з тым, што Беларусі вельмі складаная эпідэміялагічная сітуацыя, вакцынаў няма. Хуйло учора сказаў, што яны апрабіравалі сваю вакцыну на беларусах і якасць гэтай вакцыны 99,6%, але мне падаецца, што або брэшуць казахі, якія кажуць, што вакцына не працуе, або брэшуць маскалі, да чаго я схіляюся больш, таму што ніколі яны праўду не кажуць, таму вось гэта ўся свістапляска з нібыта вакцынай, я яшчэ раз скажу, беларусы, гэта вакцына была распрацавана выключна для маскалей, для лішніх хромасомных, гэта іх святая вада, таму я просто заклікаю вас, па-першае, пабыць дома, каб не ставіць пагрозу сваё жыццё, і па-другое, рабіць усё дзеля таго, каб Беларусь далучылася нарэшце да еўрапейскай сям'і, і мы змаглі доставить у Беларусь якасную вакцыну, тым больш, што Pfizer, вчора кампанія паведаміла пра тое, што імі распрацаваныя лекі, якія амаль на 90% блакуюць распаўсюджванне ковіда ў арганізме. То бок, навіны добрыя ёсць, вакцына будзе ставаць якаснейшай, таму наша зараз галоўная задача, наша галоўнае заўданне – гэта зберагчы наш генафонд, зберагчы нас сябе як нацыю. Таму што тое, што нас спрабуюць знішчыць, абсалютна, на мой погляд, прыватна і відавочна, і тут, канешне, чынім супраціў, таму я яшчэ раз скажу, як я сёння паказвала, хэштэг «Правакатары 2020 сябры працуе». Зараз паглядзім, што адбывалася сёння ў Польшчы на мяжы, таму што прыходзілі паведамленні пасля таго, як я скончыла дзённы стрым, што набіраюць нейкую новую зброю, скажем так, зброя ў іх гэта камяні і броўны. Таксама учора леталі сапагі, нейкія шкарпэткі леталі. Учора польская служба размясціла інфармацыю, што ляцела ў іх. Ну, гэта жудасна, там пачынаючы ад вось такіх вот маленечкіх каменьчыкаў да аграменных булыжнікаў, якія ляцелі ў бок паліцыі Польшчы. Канешне, прыемнага мала, але у той жа час палякі адбіліся, вось хто праявіў сябе і паказаў, што яйкі-то ў іх не фейкавыя, як у некаторых. Ось, давайте з вами прывітаюсь і пойдем глядзець, што у нас па навінах, што у нас чуваць у свеце. Я нагадаю, сёння выйшаў фільм, я яшчэ не глядзела, Bellingcat, Wagner Game. Будзем сёння вывучаць тое, што адбылося ва Ўкраіне па справе вагнераўцаў. Я нагадаю, я заўсёды звяртаю увагу на навіны, якія павязаны з Беларусю, а гэтая гісторыя насамрэч напрамую павязана з Беларусю, таму што іменно лупатая вшывая паскуда тэрарыстаў аддала на Расію абратна
замість таго, каб выдаць іх Украіне, якая бы тут іх судзіла. Ну, я так спадзяюся, што іх прыгасцяць палоніям, каб яны нічога не маглі распавесці, таму пабачым, як гэта гісторыя закончыцца, але маем тое, што маем. Васілінка, вітаю. Гэта з вами віталіся. Я, значыць, на сябе прымерыла, прабачце. Свядома змагары, ўсё будзе Беларусь, канешне, Беларусь перадусім, вітаю. Нарлеол, вітаю, вітаю, даражэнькі, вітаю, з сакерай, як заўсёды. Лепшыя змагары. Ромаў нагадвае, што ў нас працуе праект дапамогі дзеткам, праект дапамогі бежанцам, і мы дапамагаем у тым ліку ў сябе, але свае нам неабходна зачыніць з вами, сябры, зямлю, таму што зямля яшчэ не атрымала свае кошты, 300 гривень ляжаць, я іх яшчэ не накіравала, хлопец на хіміі знаходзіцца, папрасіў дапамогу, а мы яму яшчэ не дапамаглі, таму што сума ў краі, на мой погляд, маленькая, і ад сябе дадаць, на жаль, не магу, таму што таксама ёсць пэўнае абмежаванне, але я ў вас веру, ўсё ў нас будзе добра. Хелен, я чаціўку прывітаў. Так, Віталій, я бачыла, дзякуй. Раймонда, вітаю, вітаю. Юлія, вітаю вас. І багата знесли на каналі українських блогерів. Так, звертаємо увагу на гэтую праблему. А я яшчэ раз пишу, кажу, сябры, калі вы кранаецеся пытанне українських блогераў, ёсць хэштег. Вот. Ёсць хэштег «Опер трывае», калі ласка, звяртайце на яго ўвагу, і мы, канешне, будзем распаўсюджваць інфармацыю ўсіма магчымымі нам спосабамі. Таму што, я яшчэ раз кажу, тут пытанне не стаіць, ці прыхільніца яна канала, ці не прыхільніца. Вось гэта тое пачуццё салідарнасці, якое у нас зараз павінна згуртаваць, і у нас ёсць мэта гэта адбіць, не проста адбіць украінамоўны YouTube, а зрабіць усё магчымае, каб офіс Ютуба адчыніўся ва Ўкраіне, і я шчыра кажу, гэта будзе афігенны бонус, у тым ліку і для беларусаў. І тут я падтрымліваю два бакі, гэта і украінамоўны YouTube, і беларускамоўны YouTube. То бок у нашых інтарэсах, каб офіс Ютуба існаваў ва Ўкраіне, судзячы за ўсё, і будзе і далей спроба зносіць каналы украінамоўныя, вялікія, а вы ведаеце, ёсць шмат цудоўных каналаў, я зараз не буду іх агучваць, дзеля таго, каб, ведаеце, я бы зрабіла рэкламу з задавальненнем, але проста не хочу падстаўляць кагосьці, таму няхай яны працуюць, я ім жадаю усяго лепшага, таму у гэтым пытанні так. Хэштег «Опер трывае», мы падтрымліваем прагнення украінамоўнага Ютуба, таму карыстайцеся гэтай магчымасцю. Юля пише, Хелен, так, усіх туристів тепер Німеччина буде підтримати, виділивши 700 мільйонів євро, 700 тисяч євро, майже мільйон. Так, вирішили, що пойдуть на допомогу. Скажу так, я не вітаю гэты крок, тому што калі гэтая крыза была створана рукатворна, нехай у Беларусі іх і гадуюць, што сёння дэманстраваў Чырвоны крыж, абсалютна лицемерны, абсалютна паскудны, я не баюсь гэтага слова. Чырвоны крыж у Беларусі гэта, вось, разумееце, дно састрадання і, я не ведаю, як гэта сказаць. Вось Чырвоны крыж у Беларусі прадэманстраваў, што ён абсалютна палітычны, хаця мы як валанцёры, я як валанцёр. Я праходзіла гэты шлях ужо прахажу паўтары гады. Мы ніколі не дзялілі нашых рэлакантаў па палітычных поглядах. А ніводнага выпадку да нас прыходзілі і бабарыканцы, якіх я шчыра кажу, не паважаю. Да нас прыходзілі цыпкалаўцы, да нас прыходзілі розныя людзі з краіны для жыцця, мы сябруем з крылом Ціханаўскага. Ніколі дапамогу атрымлівалі, калі ў нас была такая магчымасць, усе, не гледзячы на палітычныя погляды. Чырвоны крыж Беларусі раздзяліў людзей, для іх існуюць мігранты і не існуюць палітычныя зняволеныя, якія вымушаныя спаць на голых шконках, якім заліваюць хлоркай камеры, у якіх няма магчымасці атрымаць свежае паветра. То бок, з аднаго боку ідзе абсалютны генацыд, а з другога боку вось такое лицемерство з дапамогай. Шчыра кажу, Чырвоны крыж для мяне ў Беларусі вось як арганізацыя не існуе, таму што гэта абсалютнае паскудства тое, што яны робяць.
Артемчик, вітанечка, вітаю. Хай хоч трохи грошей аудиторії стало зробити. Смешная гісторія, я не включала гэта ў блок навінаў, але я распавяду зараз. Памятаеце мільён, якой нас просто абурыў да нельга, тому што МВФ выдзеліў мільён на пандемію, на барацьбу з пандеміяй, і мы доўгі час з дыяспорамі бадалі за тое, каб гэтыя грошы Беларусь не атрымала, тому што гэтыя кошты яны бы пайшлі не на барацьбу з пандеміяй, а на барацьбу з сваімі грамадзянамі. Вось, і мы былі вельмі абураныя, я памятаю, ў дыяспорах шмат аб гэтым і абмеркаванні былі, і мы складалі нейкія лісты пра тое, што, прабачце, мы незадаволеныя. Вось, было шмат з нашага боку зроблена, каб выказаць сваю фену, што вы робіце, мы ж доўгі час блакавалі гэта ўсё, але па факце, як выявілася, лукашаўкі не могуць гэтыя грошы перавесці ў еўра. Таму што яны патрапілі пад санкцыі, і зараз гэтыя грошы яны проста, ну, скажем так, да лепшых часоў будуць чакаць, калі імі можна будзе скарыстацца, яны гэты мільярд еўра взяць не могуць. Што нас, безумоўна, радуе. Вось, так што не без добрых навінаў, сябры. Привіт, Ромул, канцлерам будеш 100%. І міністры будуць партії зелені, вже жорсткі, ніж християнські демократи. Це туристи не хворіть ковідом. А Ромул, яны привезли, мені нема чим прищепіць волоси. Яны привезли новый штамп, і гэты новый штамп косіць дзяцей. Ён косіць немаўля, ён косіць деток, маленьких деток. Зараз наши лекарні, я читала уже навіну, что детскую лекарню перафарматуюць пад дарослую, але з'явілася праблема дзіцячых койка-месцаў, тому што іх катастрафічна не хапае. Дзіцячыя лекарні былі перапрафіліраваныя, пабачце, пад дарослыя, а па выніку адбылося так, што не хапае дзецям таксама у лекарнях месцаў. Яны прывезлі з сабой новы штамп на фоне дельты, зараз выяўляецца, што яшчэ з сабой прыцягнулі турысты. Сітуацыя з ковіда там вельмі складаная, я яшчэ раз скажу. Мало таго, што чорнашмотачнікі сваё улаштоўваюць, забіваюць людзей, плюс ковідная гісторыя, плюс зараз эканамічная сітуацыя будзе вельмі складанай, толькі капіталізіруецца крызіс, таму я не чакаю, што там нешта добрае ў хуткім часе адбудзецца. Раймонда піша, беларускі чырвоны крыж не мае дачынення да сапраўднага чырвонага крыжа, у беларускага, як усё ў лукі, пераблытана з дупу з галавой перапуталі. Ну, так. ДТЕК Ахметова закупила вугілля, вже вугілля везуть, чого не зробила компанія Центренерго. Так само, мені у блоку сьогодні немає. А, ні, ёсць. А по енергетиці України сьогодні новини будуть? Так, давайте, а то я з вами болтаю. Новини не розповідаю. Давайте ми з вами поглядим, що сьогодні у Польщі відбувалося на межі з так званими туристами. Нібыта вось такая сітуацыя сталася. Зараз мы паглядзім наступны відэарыс. Падаецца, людзі ад адчаю у польскага боку просяць, моляць. І, о боже мой, ратуйце. Вось, аказваецца, ўсё гэта было зроблена прапагандонамі. Бачыце, вось такія здымкі ёсць цудоўныя. Бачыце, то бок, уся гэтая гульня на камеру. Ну, чым і карысталіся прапагандоны, судзячы за ўсё, таму што гэтыя кадры абляцелі сёння літаральна ўвесь свет. Гэта польская паліцыя
яны паказваюць пастановачныя вось гэтыя фотасесіі турыстаў. Турысты з дзецьмі падыходзяць да агароджы ў суправаджэнні фатографа, прапагандыста, дзе робяць пастаноўчыя кадры і павяртаюцца ў лагер. Сёння ніякіх нападаў, дарэчы, не было на мяжы, таму я вельмі спадзяюся, што ўжо не будзе там нейкіх актыўных дзеяў. Я нагадваю, заўтра павінен прыляцець за імі, прыляцяць некалькі рэйсаў, забраць іх дадому. Але па астатніх паведамленнях, якія мне даносіліся, калі ласка, выправце мяне, калі я памыляюсь, мабыць, ёсць аднаўлёная інфармацыя, зараз іх блізка 2500. Увогуле ў Беларусі, каб вы разумелі, гэты 2500 яны стаяць толькі выключна на мяжы з Польшчай. Увогуле турыстаў завезлі больш за 15 000. Заўтра павінны летакі прыляцець, і пакуль я бачыла фінальную лічбу, якую гатовы забраць, гэта 750 чалавек. Вось. Таму, так, Беларусі лишены другі спутник за вакцину. Так, Рамол, на жаль, у нас няма вакцины. Я не лічу спутник вакцины, я яшчэ раз скажу, гэта скрипанутая святая вода для лишніх хромосомных, тому тут казаць, што беларусы знаходзяцца пад абаронай. Самае дрэннае ў гэтай сітуацыі, шчыра кажу, што вядомыя людзі заклікалі прышчапляцца усіма даступнымі вакцынамі. А ўсе даступныя вакцыны гэта вось гэтае гаўно супутнік, якое, я яшчэ раз кажу, я за вакцынацыю, я не антываксер, не там, тым больш, што сёння загінуў вядомы вядучы беларускі, ён быў антываксерам, адмаўляўся ад прышчэпкі, казаў, што ковіду не існуе, і загінуў ад ковіду. Цудоўны вядучы быў, я памятаю, ведзьма не ведзьма вёў, а я не супраць вакцынацыі, я за вакцынацыю. Тым больш, што ў мяне ў самой ёсць праблемы з вакцынацыяй, да, і мае сябры ўжо ўсе прышчэплены, літаральна, ўсе ўжо некаторыя і перахварэць паспелі, а ў мяне ўсё ніяк ў гэтым пытанні не рухаецца. Але, разумееце, калі чалавек прышчапляецца, я яшчэ раз кажу, я проста назіраю за сваімі сябрамі. Яны страчаюць вось гэта пачуццё небяспекі. То бок чалавек лічыць, што ён ужо, няхай не пад 100%, але абаронай. І вось гэтая масачная гісторыя, калі маску вось тут носіць, да, у мяне свайго часу віселі класныя плакаты. Яны, ведаеце, вось я кажу, гэта сацыяльная рэклама, якая прыбівае да тых, скажем так, рэцэптараў, якія адпавядаюць, да нейронных сувязяў, якія адпавядаюць за лагістыку ў галаве, і ты разумееш, што, дзейсна можа быць халера фігова. Плакат быў наступнага складу. У маске стаіць жанчына, і побач на тым жа плакаце малюнак, вось так маска надзягнута і ляжыць ужо ў моргу на стале. Вось, і напісана, насі маску правільна. То бок, гэта вся гісторыя з гэтай катэгорыі. Таму я пра што? Я не супраць вакцынаў. І нават калі вакцына, няхай не самая якасная, але яна вакцына. Спутнік гэта не вакцына. Я яшчэ раз скажу, гэта фікцыя. Я не ведаю, ці яны скралі формулу, кажуць, што скралі формулу, што гэта не працуе і ставіць пад пагрозу жыццё яшчэ больш. Няхай маскалі прывіваюцца, я не супраць. І шчыра кажу, я тут тэсціць рулетку зараз пачала, паспрабуем выйсці ў рулетку, я буду іх заклікаць, каб яны вакцынаваліся супутнікам. Але ў той жа час учора чытала паведамленне, што Рашка закупае вакцыну Pfizer. Дык у вас ёсць свая скрыпанутая вакцына, навошта вам іншая нейкая? Я не разумею, навошта ў Рашку весці Pfizer. Я бы кампанію Pfizer забараніла весці ў Рашку сваю вакцыну. Я, канешне, гэтага не магу зрабіць, але на фоне чекістскіх прапагандоністых вось гэтых выбросаў, што нібыта там нешта працуе. Таму я і не заклікаю людзей вакцынавацца супутнікам. Таму я і заклікаю, пасядзіце дома, дачакайцеся, калі прывязуць якасную вакцыну. У мяне такая пазіцыя, яна радыкальна адрозніваецца ад таго, што транслююць вядомыя людзі. Вось я вот такая. Мне так свет бачыцца зручней. Я шчыра кажу, каб у мяне тут была выключна расійская вакцына, якую, дарэчы, не завозяць ва Ўкраіну, яе тут фізічна не існуе. Напэўна, я бы проста сидела ў доўгім каранціне і чакала, пакуль прывязуць якасную вакцыну. Таму што з ковідам не шуцяць. Гэта мы ведаем зараз, разумееце, ковід свайго часу у мяне дзіцёнак хварэў монануклеозам. Гэта такая невядомая хвароба, але монануклеоз
ён чыніць злачынствы, да, ён і тэмпература, і высыпанні, і горла, і нос, і ўсё, чаго там толькі не... Але праблема монануклеоза ў тым, што ён вельмі б'е па ўнутрашніх органах, і ну, я дзіцё яшчэ 2 гады пасля монануклеоза выцягвала, каб вось гэтыя нашчадкі, якія засталіся пасля хваробы, у яго яны сыходзілі ну, паступова. І мы ж не ведаем, як ковід працуе. То, што ён лёгкія чапляе, безумоўна, то, што ён б'е па ўнутрашніх органах, безумоўна, яшчэ невядома, як ён пасля хваробы сябе будзе паводзіць. То бок, як сябе органы будуць пасля хваробы весці. Вось гэта таксама трэба ўлічваць. Таму я кажу, я спутнік за вакцыну не лічу. Гэта святая вада для лішніх храмасомаў. Всё. Яны могуць і піць, мазацца ёй, там, прышчапляцца ёй, у вочы капаць, што заўгодна. Любой варыянт. Але нефіг сунуць гэта гаўно іншым людзям, таму што такім чынам я яшчэ, я кажу, маскалі спрыяюць знішчэнню беларускай нацыі, пра свой галімы супутнік. Все, прабачце. У Чэхіі вызначалі дзень барацьбы за волю і дэмакратыю, і на акцыі ў Празе з'явілася цудоўная інсталяцыя, на мой погляд, ну не інсталяцыя, канешне, але цудоўны помнік. Я вам зараз пакажу, і некаторы час ён павісіць, каб вы атрымалі увесь смак гэтай карцінкі, атрымалі эстэтычнае задаваленне ад таго, як у Чэхіі ставяцца да некаторых. Сёння дзень барацьбы за свабоду і дэмакратыю. Актывісты руху Капуцін зладзілі акцыю ў цэнтры Прагі і каля амбасады Беларусі, прадставіўшы статую аголеныя забойцы з выявамі Тупіна і Лупатага на залатым унітазе. Вось такая прыгажосць з'явілася ў Чэхіі. Вось, дзякуй, чэшскія сябры, за такую увагу да нас. Вось, по ковіду давайте я пробягуся, трошки поясню, што у Беларусі з ковідам. У Бабруйскай выпраўленчай калоніі нумар 2 вспышка ковіду. У спалах ковіду я казала неаднаразова, што асабіста складаная тэма у турмах, там вельмі складаная цяжкая сітуацыя, людзей літаральна заражаюць спецыяльна на ковід. Так, я бачу, актыўна вітайцеся за мною. Давайте я пагляджу, хто до нас. Олександр Ковальчук долучився. Вітаю, вітаю, живі вічна і героям нашим слава. Пане Андрію Биченко, вітаю вас. Артемчик активно розповідає українські новини. Дякую, друже. Клім-клім, вітанечка, вітаю. З древнього Лучеська, вітаю. Ромул пише, ага, Путін вакцинуватиме Файзером військових, щоб ті нападати могли. Ну, звичайно, я не здивована. Київська хунта, вітаю. Джек Стейлер, вітаю. Пише, мені любить кот Бігемот. Ну, напевно, не ведаю. Іванка Україночка, вітаю. Сябри, пробачте, я час від часу помягчаю ваші нікнейми. Не ведаю, откуда у мене така звичка, але мне падаецца, што людям, звычайна, прыемна, калі так звяртаюць увагу на іх. Так, я вже вколовся. Ну, я зайздрощу тим, хто вколовся вже, тому що я вколотися не можу. Бабруйська випрямлююча колонія, адтуль навіны, новая хваля пандеміі накрыла амаль усе атрады. Те, хто знаходзіцца за кратамі, папярэджаны адміністрацыяй, што астатнія доўгатэрміновыя сустрэчы да 3 сотняў адбудуцца 20 лістапада, а з 23 лістапада калонія можа ввесці карантинныя меры. Афіцыйна у дэпартаменце выканання пакаранняў МУС
сваякам інфармацыю аб адмене доўгатэрміновых сустрэчаў ніяк не каментуюць, пасылаюць на адсутнасць такіх паўнаважанняў, але ў самой калоніі адміністрацыя робіць усё, каб загадзя папярэдзіць зацікаўленых асобаў. У мінулую хвалю захворвання сваякі вязняў прыязджалі ў калонію з перадачамі і толькі там узнавалі, што трапіць унутр немагчыма. Ось такая гісторыя у нас па ковіду. Дрэнная. Ну і давайте яшчэ раз да турыстаў нашых павернемся. Трошкі скачу па навінах сабраю, таму што ў мяне няма плана, я не працую па плану, я рандомная. Турысты, 1000 штук на мяжы. A ile ta świnia waży? Plus platforma, jak jest założona, to 14. O ile ty masz kucy? Nie. Вось такую сітуацыю мы назіралі сёння на пункце пропуску Брузгі. Ну, сёння літаральна, акрамя пастаноўчых вось гэтых кадраў, калі іх гадавалі, прычым самае смешнае, што сёння актыўна паказвалі, як Чырвоны крыж гадуе, ну, сёння смяяліся дарослыя мужыкі, пытаюць, ці гэта дзеці, ці гэта жанчына, хто гэта, каго гадуюць. Гадавалі мужыкоў, а жанчын сярод іх з дзецьмі не было, што самае цікавае. Хаця на вось гэты, ну я так разумею, што на гэты транспартна-лагістычны цэнтр адвезлі выключна мужыкоў, а жанчын пакінулі на вуліцы з дзецьмі, таму што я нагадаю, лагер падзяліўся на две часціны. Адны заставаліся каля мяжы Брузгі, каля пункту пропуску, а другія паехалі ў транспартна-лагістычны цэнтр. Такім чынам нагадавалі сёння толькі тых, хто на транспартна-лагістычным цэнтры быў, а там былі дарослыя мужыкі. Ну і калі іх ужо прывезлі на мяжу, калі яны ўжо стаялі там, планавалі чыніць нейкія дрэнныя рэчы, зноўку я ў некаторы момант нават падумала, што вось зноўку зараз будзе хваля, зноўку будуць атакаваць польскі бок. Не, яны пафоткаліся, зрабілі фотасесіі для прапаганды і свалілі. Вось, таму, Віктор Шевчук, вітаю. Таму, да. Давайте паглядзім на мужикоў, якія хочуць есці. Мы группа молодых людей у Менску, столицы Беларусі. Ситуация мигрантов на мяжы Беларусі і Польшчы вельмі кепская. Жыццё людзей знаходзіцца ў небяспецы. Калі ў развязак найхутчэй не знойдзе выйсця для мігрантаў, маладыя людзі з Курдыстану могуць страціць жыццё. У нас не было працы, у нас не было будучыні, таму нам давялося пакінуць Курдыстан і паехаць на мяжу, каб адшукаць для сябе новае жыццё. Мы заклікаем польскі ўрад і Еўразвяз знайсці развязанне гэтай сітуацыі як мага хутчэй. Я 3 дні быў у лесе, дзе цяпер знаходзіцца шмат мігрантаў, у тым ліку сем'і з дзецьмі. Там вельмі холадна, няма чым сагрэцца, няма нармальнай ежы і іх жыццё ў небяспецы. Многія краіны нас крытыкуюць за тое, што мы не вяртаемся ў нашу краіну. Маўляў, у нашай краіне няма праблемаў. Ніхто не будзе пакідаць сваю краіну, калі там ёсць ясная будучыня. Але мы хочам пачаць новае жыццё ў Нямецчыне ці ў Вялікай Брытаніі. Вось так. Гэта я ж кажу, айцішнікі, якія будуць працаваць у Нямецчыне і ствараць свет лепей. Калі вы пабачылі, яны ўсе ў аднолькавых куртках, то бок яны масава закупаліся, ну, як паведамляюць зноўку партызаны з зямлі, яны даволі шмат і закупаюцца, і
зазначаюць з зямлі, што гэта аднюдь не дзешовыя рэчы. Там вельмі якасны абутак, там вельмі якасная вопратка, і там тыя ж спальнікі, яны не абы што купляюць. То бок вось на гэта грошы ёсць, ну, еўразвяз зараз купую слязу кіне ім як костку 700 тысяч еўра і панцюйце дадому. Я не разумею, гэта, на мой погляд, калабаранты, мы хацім жыць у Нямецчыне і у Вялікай Брытаніі. Вось меркаванне, што неабходна сваю краіну рабіць лепшай, да? Я шмат чула ў адресу беларусаў, якія выехалі, крытыкі, безумоўна, нас лічаць нейкімі такімі дрэннымі, не разумеючы, што неабходна камусьці працаваць, неабходна камусьці крычаць за санкцыі, падтрымліваць людзей, якія рэпрэсаваныя. Гэта па-за гэтай гісторыі, але я не сустракала яшчэ беларусаў ані в Украіне, ані ў Польшчы, ні ў Літве, якія абмянялі пашпарт на іншае грамадзянства. То бок, беларусы, яны бяруць рознага характару опцыі, там хтосьці на посвідкі, да, хтосьці там часовы від на жыхарства бярэ, хтосьці яшчэ нейкія опцыі выкарыстоўвае. Але я по народжанню українка, я можу спокійно взяти собі українське громадянство і взагалі не париться. Але у мене білоруський пашпорт, і я не збираюсь його міняти. Я не збираюсь відмовлятися від білоруського громадянства, не глядячи ні на що. Тому я не скористалась гэтай опцыяй, у мяне іншая ідзе пазіцыя, таму беларускі пашпарт побач са мной. І так будзе. Так, вам амбаламі араты трэба. Так, давайте паглядзім, сябры, да слёз. Вы зараз разумееце пра што, таму што гэта вядомая гісторыя, але я так думала ставіць, не ставіць вам, але я лічу, што гэта шэдэвральна. Гэта вось добра характарызуе ўвесь расіянскі мозг, дакладней сказаць яго адсутнасць, не развіццё, вось, што вось такое нават сталае пакаленне, яно настолькі, ну, вось, прабачце, дэбільнае. Вось, таму зараз пакажу пенсіянераў вам з Краснадара, якія называюць якіх называюць атрадам Пуціна, і ў якіх ляжаць і якія пляжаць апаненту расійскай улады, і яны запісалі заварот да прэзідэнта Польшчы Анджэя Дуды з нагоды мігрантскага крызісу. У канцы відэа яны спалілі партрэт польскага лідара і надрукаваныя сцягі, якія падчас здымак трымалі дагары нагамі. Давайте паглядзім на гэты шэдэвр, таму што гэта неабходна трансляваць па БТ. Мы, отряды Путина, собрались сегодня уже дальше сил терпеть вот такое отвратительное, вот такое похабное, вот такое зверское отношение к людям, которые пришли к вам на границу. Они, между прочим, пришли и идут за своим. Вы, Запад, лишили их крова, лишили хлеба. И они теперь сегодня идут к вам, чтобы вы их там пристроили. Там им жить негде и не на что. Они ничего не делают абсолютно. А вы, поляки, просто это не люди вы. Вы начинаете сжечь их какими-то газами, какими-то холодными снежными какими-то бомбами, невзирая ни на что дети рядом. Что вы творите? Опомнитесь. Вы такие были всю жизнь. И в войну, если бы мы вас не прикрыли и не освободили. Опомнитесь. Там же дети. Мы думаем, вы Путин видит, Россия видит, мы помогаем, чем можем. Также точно Белоруссия, чем может, медициной, продуктами, все помогаем. А вы издеваетесь с людей, и потом вы за какую-то еще мораль преподаете во всем мире. Не получится. Остановитесь, пропустите людей. Это же несложно. Сделать колонну, и люди уйдут от вас. Почему вы их загнали в такое избиение? Фашисты клятые. Такого не должно быть.
Путин вникнет и, как всегда, разрулит ситуацию. Мы не устаем говорить, что это человек мира. И он там сделает мир. Мы и сегодня чем можем помогаем. Но вы тогда останетесь просто обнаженные. Вот, Дуда, ты видишь себя? Запомни, мы отряды Путина. Прекрати и выпусти людей. Туда, в Германию, не найдут где. Но вот такого издевательства на весь мир прекратите эту всю истерию. Поляки и весь Запад, и Америка, смотрите, вот что будет со всеми, вот что с Дудой, вот, все будете сожжены. Всех жгем. Поляки, опомнитесь. Пусть ихняя западная мораль горит в этом пламени. Поляки, вы нарушаете права всего человечества. Опомнитесь. Дуда, мы тебя Сжигаем за твои Ненавистники. издевательства, за твою жестокость, за твое Вы нарушение прав издеваетесь человека. сегодня на весь мир, показываете Что это за безобразие показываете вообще? свое хамство. Неужели свое- трудно, Да. говорю, людям помочь как-то, прорваться? Вот именно, нет уже Не на от это хорошей никаких жизни они абсолютно. бегут. Да, сделай коридор, Эти люди люди, уйдут. да. Люди ничего не требуют. Да, коронавірус яны таксама палілі, я памятаю. Гэта, Гермена, вітаю, гэта атрады хуйла. Вось гэта такія... Ну, Раймонда, я припускаю, што іх няма апалення ў хаце, таму яны вось такім чынам, ведаеце, пайду пагрэю, заадно нейкі там партрэт спалю, падумаеш. Таму, да, гэта вядома, атрады Пуціна, гэта тэатр абсурда. Можна іх, шчыра кажу, іх можна ставіць у кожны стрым, тупо паржаць, просто посмеяться, просто атрымаць задаваленне. Я кажу, я на фоне вось таких людей, мне калі там мама нешта кажа, я кажу, мама, ну ёсць же ж людзі, ну вот паглядзі, і вось на фоне іх ты адчуваеш сабе, што адчуваеш, што все нормально с тобой, што ты здоровы, не хворы, нормальный человек полноценный. Максим Вардонский, витаю. Хелен, я живу в Минске, сутки отработала, может, будут еще на Беларусь моя страна. Вітаю, Максим. Передаю вітання моєму Мінську. Я веду, що ви там загажені зараз все. Мой район Каменная Горка, Каменногорским передаю вітання, коли що. Такой довольно-таки буйний район, я б сказала. Жаль, шкода, що мене там нема. Ось, але наш район дае джазу, гэта Фрунзенскі район. І, ведаеце, вось гэты куточак Сухарова, Каменная Горка. Ну, хотя, да, і Серебранка даюць джазу наші хлопці час ад часу. Вось, таму вітаю раёны Мінску, вітаю, вельмі сумую за вами, абавязкова павернемся, безумоўна, калі будзе такая магчымасць. Киевская хунта, скрипанутая, да. Так, вышли погреться. Сябры, я подчапила Бандерштат Львівщина channel, мне уже подобается назва, я так разумею, что там есть что поглядеть. Всем привет из Минского района, Гермена, вітаю вас. Дякую. Олекса, ти в Тернополі чи ні? Це до кого? Долгобродська. Я не ведаю, кого там знайшов. До кого звертацца, не ведаю. Долгобродская, клас. Трымайцеся, я яшчэ раз скажу, даціснем гэту фашысцкую гніду рана або позна, лепей рана, таму робім, працуем, безумоўна. Працуем, я яшчэ раз скажу, я хацела бы падкрэсліць, што мне вельмі імпануе, што не гледзячы ні на што, канал расце, ён беларускамоўны, ён спецыфічны, ён палітычны, ён грамадскі, але ў той жа час я рада, што у нас, ну, на сённяшні дзень ужо амаль 5000 разумных людзей. Я вельмі рада, што вось такім, нехай пакуль маленечкі адсотак, яшчэ раскажу, праблемы з распаўсюджваннем, за спецыфікі канала, але, ну, мы ж з вами нестандартныя.
І підходи у нас нестандартні. Тому включаємо розум і працюємо. Так, не буду вас довго тримати. Давайте поглядим, що у нас відбувається на Литві, тому що литовські паміжники зафіксували групу туристів. Яны былі ў суправаджэнні сілавікоў з аўтаматамі з беларускага боку. І паводле інфармацыйнага паведамлення Дэлфі, групу з 13 іракцаў, якія прыляцелі ў Менск каля аэрапорту, адразу ж затрымалі беларускія сілавікі, сілком прывезлі да мяжу і прымушаюць ісці ў Літву. Самі турысты сцвярджаюць, што не хочуць у Літву, яны хочуць у Польшчу. Ну і таксама Хартыя сёння паведаміла пра тое, што група турыстаў спрабавала трапіць на тэрыторыю Рэспублікі Літва, але літоўскія памежнікі спынілі іх, і ёсць відэасведчанне таго, як гэта адбывалася. І, як піша Хартыя, гэта яшчэ раз сведчыць пра тое, што стратэгія развязаная міграцыйнага крызіса у Беларусі зменьваецца. Зараз яны мусяць наносіць удары па ўсім межах Євросоюзу. Олена, як трэба, то прийдуть 10 чорних янголів зі мною на чолі. У мяне все добре. Мову разумелі, але я не вельмі добра размаўляю. Гэта не праблема абсалютна, Максим, насамрэч. Я яшчэ раз, ну тут просто зараз нема васылку сакаць. Я свайго часу ва ўкраінамоўны чат пайшла, мадэратар быў львівянін, щоб вы разумелі, да? І я нарвалась, тому што я пачала пісаць расійскай мовай. Ну, я-то так ведаю, што ну, за гэта, канечне, не забіваюць, але это там могуць стрымаць. І вось крок за крокам яны перавучылі мяне. Я не карыстаю зараз расійскай мовай амаль нідзе. У мяне яна вельмі... І яна прасела, насамрэч, што бок я ўжо, шчыра кажу, я расійскай мовай размаўляю з такім беларуска-украінскім акцэнтам, я шмат слоў выкарыстоўваю з мовы, таму сказаць, што я зараз магу неяк спакойна размаўляць, не, абсалютна. Гэта прыходзіць з часам. Я заўсёды кажу, я з камандай Мікалай Статкевіч. Мікалай Статкевіч заўсёды казаў, нічога, слухайце, каханне немагчыма навязаць, немагчыма чалавека прымусіць нешта любіць. Таму і я датрымліваюся маёй каманднай такой стратэгіі наконт мовы, што гэта проста неабходна праз сябе папулярызаваць, не патрэбна гэта навязваць нікому. Абсалютна спакойна ў чаце пішуць расійскай мовай, гэта ж не праблема. Проста практыка паказвае, што людзі, якія прыходзяць з расійскай моўнай, праз некаторы час, за рахунак таго, што чат, ён у асноўным беларускамоўны, ну, на 99,9% ён беларускамоўны і украінамоўны, людзі самі пачынаюць гэтымі мовамі пісаць, яны нават ну, не заважаюць за сабой, што яны пачалі неяк карыстацца мовай. Таму гэта, вось, ну, гэта той нармальны працэс, якой, я лічу, павінен быць ва ўкраіне, не гледзячы на ўсе спробы прапаганды сказаць, што тут за мову забіваюць, я вас умаляю. Тут усе мовы свету, якую хочаш. Але хочаш атрымаць якасную паслугу, ну, звярніся праз перакладач там, з перакладчыкам, або карыстаючыся прыладамі рознымі да людзей, і ты атрымаеш. Проста людзі, якія тут знаходзяцца, яны не забавязаны ведаць усе мовы свету, абсалютна. Для гэтага існуюць перакладачы. Таму я увогуле праблем не бачу. Моўных і тут дэманізуюць, скажіць так, Украіну ў гэтым пытанні, але насамрэч тут усё даволі такі лаяльна і спакойна. Ну, я таксама датрымліваюсь пытання, што там, калі ты дзяржаўную пасаду займаеш, то ты павінен валодаць абсалютна ідэальна сваёй роднай мовай, таму што ты прадстаўнік дзяржавы, гэта лагічна. А ў побыце карыстайся, якой мовы хочаш. Ну, я зараз... дзеці мяне чуюць беларускамоўную, не праблема абсалютна. Таму нідзе не ўжываю язык, піша Нурвел. Ну так. Вось, таму гэта, на мой погляд, проста пытанне часу, калі ёсць жаданне, насамрэч. Так, давайце Літву, паглядзім, што там, і зачыню я стрым беларуска-украінскім пытаннем.
Ну. Ну. Ну і давайте пройдемося по энергетычных пытаннях. Сёння стало вядома, што пайшоў на ремонт МПЗ, што трубаправод дружба пакуль не будзе пастачаць нічога ў Польшчу, тому што выніклі унепланавыя працоўныя нейкія рэчы, неабходна адрамантаваць трубаправод, каб ён якасны быў. Як Хуйло сказала, ва Ўкраіне яно іржавае, а ў мяне пытанне, а ў Беларусі што яно не іржавае, яно ў адзін час будавалася. Таму калі ва Ўкраіне труба ржавая, у Беларусі яны не лепей. Плюс вы іх засралі. Па затым годзе, я нагадаю, вы загналі туды нейкую фігню, якая амаль пахараніла нефтянку Беларусі. Вось, пакуль не будзе трапляць нічога у Польшчу. У мяне пачала расці карона, піша Нрыльол, калі пазнаў, што мае продкі з абодвух бакоў добра загулялі ў 1761 годзе. Жудасна, не буде ворогом. Нрыльол, да, я шчыра кажу, я ведаю да 8-го пакалення сваю радзіму, таму у мяне таксама ёсць з кім ганарыцца, і гэта насамрэч натхняе тогда, тому што калі да прапрадзеда прыходзіш на могілку, так глядзіш і такую, і на сёння сочаць за могіламі, я ва Ўкраіне зараз сачу за магілкамі, а ў Беларусі відавочна у нас аніводная магіла не заброшана, у нас на 6 кладбішчах людзі нашы, таму тут пытанне, хто я больш беларуска або украінка, ну, для мяне не стае, але больш пахаванняў у нас у Беларусі, таму і так, ведаючы, што ў мяне там былі такія годныя беларусы, сапраўдныя беларусы, канешне, яшчэ горш ставішся да маскалей, таму што яны-то з імі ваявалі, а ты тут як здраднік можаш павесці сябе. І так, Беларусь больш не будзе пастачаць электраэнергію ва Ўкраіну, пастаўкі электраэнергіі ва Ўкраіне прыпыняюцца з 18 лістапада у адпаведнасці з устаноўленым парадкам взаемадзеі ў рамках кантрактных адносінаў. Адной з відавочных прычынаў спынення взаемаадносінаў з'яўляюцца частыя аварыі і збоі на БелАЭС. Калі ўдасца паставіць стабільнасць рэактара, пакуль невядома, і таму прыйдзецца запускаць газавыя турбіны, так як электраэнергіі не хапае і для сябе, не кажучы ўжо аб экспарце. Так што ў хуткім часе можна чакаць чарговага росту выплат па камунальных плацяжах. Нагадаваць усіх галодных і сагрэць замярзаючых зноўку не ўдалося. Все сложилася, не сраслося. Гэта паведамленне Бора, дарэчы. Акрамя прэч, мы настойваем на правядзенне экспертызы энергаблока з мэтай выяўлення праблем на аб'екце, з мэтай іх выпраўлення або і ўвогуле адключэння рэактара. У нашай памяці ўсё яшчэ свежыя згадванні аб Чарнобыльскай АЭС. Паўтарэння гэтай гісторыі не хоча ніхто. Вось так. Олекса Ковалів, вітаю. Раймонда піша, у мяне, на жаль, прапрадзед у гвардыі Нікалашкі другога служыў. Ну, такія былі часы.
Галоўнае, што зараз аднаўляйце генафонд Беларусі беларускі. Чым я занята, сябры? Давайте на бугагашкі скончым стрым. Па-першае, у мяне выявіліся нейкія сваякі наражкі, я іх шукаю, адгукніцеся, калі ласка, таму што шалёная колькасць бросаў, што я там з кемсьці там штосьці, кагосьці здаю, таму я звяртаю зараз публічна, калі ласка, сваякі наражкі, хто там лічыць, што ў нас ёсць нейкія кроўныя сувязі, выйдзеце са мной на сувязь, таму што я літаральна з Ражка астатні раз, о боге, напэўна, 14-й год у мяне была сяброўка, моя цярнопольская сяброўка, яна уехала у Рашку, я з ёй камунікавала праз сацыяльныя сеткі, але калі я даведалася, што яна здрадзіла сваёй краіне, я спыніла ўсе свае камунікацыі з ёй, і вось, напэўна, з 14-го году я больш ніяк з расіянцамі ўвогуле не кантактую, таму сваякі, знайдзіцеся. Вось, я публічна распавяду, што вы ганебныя, што вы гаўно, і я з вамі ніяк не падтрымліваю сувязі. Гэта першае, па-другое, я шукаю яшчэ сяброў з правага сектара, таму што сёння літаральна вось гэтая гісторыя накрыла мяне. Сябры, напішыце мне, калі ласка, хто з вас насамрэч з правага сектара, таму што я не ведаю, шчыра кажу. Я вось у гэтай тэме ніколі не, скажем так, не была, але я ганаруся сваімі сябрамі, я ганаруся Віктором Дзідусікам, я ганаруся Валентинам Чистяковым, я ганаруся Сашай Беспаловым, я ганаруся яшчэ велічэзнай колькасцю патрыётаў, якія адстойваюць інтарэсы маёй краіны, безумоўна, але не ведаю, да якога крыла. Віктор Дзідусік, то я ў курсе, а вось хто ідзе і як, паведамце, калі ласка, або скіньце мне візітку Яраша. Тое, што знайшлі маскалі. Я з метро созвоню, спытаю, хто з яго атачэння вакол мяне. Вось, так што, сябры, шукаем сваякоў наражкі, шукаем сяброў з правага сектара, падаткі ў Беларусі таксама шукаю, што я там, дзе, калі я паспела так напрацаваць, што ў мяне з'явіліся падаткі. Я да чаго гэта ўсё вяду, сябры, стаўцеся да прапагандонаў з пачуццём гумару, таму што яны ні халеры не ўмеюць рабіць, акрамя як займацца сачыніцельствам. Іх бы, канешне, фантазію ў мірнае русла, але, на жаль, яны абралі гэты шлях, таму стаўцеся. Я ім, шчыра кажу, сёння афігенна дзякую за тое, што вы зрабілі рэкламу антыкрызіснаму цэнтру «Беларускі дом», якой знаходзіцца ва ўкраіне, дапамагае бежанцам, і камандзе народнай грамады, актывісткай якой я з'яўляюсь. Вось ніхто не ведаў, а з вашай дапамогай зараз гэта будзе ўсім вядома. Таму, сябры, шукайце заўсёды пазітыў, будьце чэмнымі, сваім беларусам і украінцам я жадаю поспеху. Сябры, я вас вельмі люблю, я вас вельмі цаную і раблю ўсё дзеля таго, каб мы жылі, а не існавалі. Таму памятайце, пакуль жывуць беларусы, жыве Беларусь, і, канешне, слава маёй Украіне і маім украінскім сябрам.